А дзе кахання там кабеты. Выдавецтва толькі для жанчын, пра задуму якога абвесціла Святлана Алексіевіч, яшчэ няма. Вырашаюцца справы фармальныя. Але розгалас ужо ёсць і вялікі. Байнет кіпіць развагамі. Але ўсе згаджаюцца ў адным. Правы павінныя быць роўныя. Роўныя ці раўнейшыя. І каму і куды гэта выпраўляць. Прапаную два меркаванні вашай увазе. Сегрегация сама по себе декларуется же, что это робится для того, каб наша культура там полепшилась, да? Но мне не падаецца, что сегрегация любого кшталту яна полепшыць нашу культуру, потому что мы можем зрабіць выдавецтва для жанчын, пасля хтосьці вырашыць зрабіць для жанчын-пенсіянераў, жанчын-пенсіянераў геяў, жанчын-пенсіянераў геяў, инвалидов, колясочников, там, да, ну и как бы нужно до бесконцасці ж делиться. Просто вось это новый гуманизм 20-го стагоддзя, ён как бы не вынікае з нейкага разумення, з нейкай любові там да людзей, да, ён узнікае з назначення адной часткі людзей вінаватымі ва ўнутраных праблемах іншай часткі людзей. Гэта ж вельмі тонкія матэрыі, наколькі моцна жанчына мае падтрымку чагосьці ці кагосьці ў літаратуры, ці можна ўвогуле пра такое казаць, все мы вольныя людзі ўнутры ў галаве. Але як Вірджынія Вульф пісала жанчыне, каб ствараць патрэбны яе ўласны пакой і сродкі. Ну цяпер у жанчыны можа быць свой уласны пакой, але сродак галоўны час. В патрыархальным грамадстве он все ж таки выдаткоўваецца па-рознаму, па-іншаму. І тут можна вельмі доўга расказваць і размаўляць і думаць пра тое, як эта жанчына сама все-таки адказана за тое, каб выцягнуць на сябе гэты час, магчымасці і сродкі. Але урэшце рэшт бачыш тое, што бачыш. Жанчыны больш схаваныя, прыхаваныя, калі для іх адкрываецца цэлая платформа, пляцоўка, куды яны могуць наўпрост адразу ведаючы, што ім там будуць рады стукацца, ісці, прапановваць свае рукапісы. Гэта выдатна, гэта цудоўна. Ідэя стварыць выдавецтва нарадзілася ў Святланы Алексіевіч паўгады таму. Кіраваць праектам для жанчын будзе перакладчыца Алена Козлова, а першымі аўтаркамі стануць Ева Віжнавец ды Тацяна Скарынкіна. Зрэшты, дарагія мужчыны, не забывайцеся, што узорам Мілашкі Тутсі і фільму ў джазе «Толькі дзяўчыны» заўжды можна і ў гэтае выдавецтва паспрабаваць заявіць свае таленавітыя творы. Дарэчы, зусім нядаўна з'явілася анталогія сучаснай драматургіі аўтарства кабет-драматургаў. Таму, магчыма, ў хуткім часе больш твораў з жаночым ракурсам з'явіцца і ў беларускіх тэатрах. А тым часам Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі прапануе бачанне Еўгена Карняга і Кацярыны Аверкавай. Прэм'ера «Шлюб з ветрам» пра карані, якія дзівосным чынам з'яўляюцца ў жыцці любога з нас. Кожны спектакль рэжысёра Яўгена Карняга – гэта нешта незвычайнае. Гэта заўжды эксперымент і вусцішная прыгажосць. У новай пастаноўцы «Шлюб з ветрам» акторы не гавораць, яны спяваюць. Майстра пластычных відовішчаў Карнях стварыў спектакль выключна з народных песень, якія перанёс на сучаснае вяселле. Госці ў пінжаках і кактэйльных сукенках крычаць горка і здымаюць селфі. А вецер часу прыносіць галасы зніклых вёсак, бабуліны спевы, магічныя галашэнні, якія рэзануюць з нашай падсвядомасцю. Это что-то такое сакральное и что-то такое до глубины души знакомое каждому человеку. Здесь срабатывает какая-то эмоциональная память, какая-то чувственность. И поэтому, собственно, вот столько эмоций и получаешь. И да, и страшно иногда, и узнаваемо, и смешно. Вядомая як рэжысёрка Каця Аверкава стварыла аранжыроўкі да песень, а візуальная прыгажосць і трукі заслуга мастачкі Тацяны Нарсісян, з якой Карнях працуе ўжо шмат гадоў. Акторам жа давялося практыкаваць вакал. Спевы рэпетавалі больш за 2 месяцы. Для Тацяны Мархель гэта родная стыхія. Народная артыстка грае свякроўку, вобраз якой у песнях часты і пазнавальны. Парадзіла невялічка сябе рамалы. Сюжэты народных песень сапраўды вечныя. Жаданне дзяўчат выйсці замуж, суперніцтва свякроўкі з нявесткай, апантаная любоў маці да сына, якая робіць з мужчыны дарослае дзіця. Але шлюб з ветрам можна ўспрымаць яшчэ шырэй. Гэта нейкая агульная гісторыя нашай краіны, нашай мовы. Эксперыментатар і шукальнік Яўген Карнях рэдкі госць на дзяржаўнай сцэне. Але ў РТБД ўжо 2 ягоныя пастаноўкі. Скандальны бетон дагэтуль праз 3 гады пасля прэм'еры збірае аншлагі. Шлюб з ветрам мае стаць не менш знакавым. Александра Дорская, Белсад.
І застаемся яшчэ ў тэатральнай тэмы. У магілёўскім тэатры зноў прэм'ера і зноў аншлаг. На малой сцэне Лілечка ў пастаноўцы Камілі Хусаінавай набліжае падзеі 20-20 стагоддзя і гісторыю кахання Уладзіміра Маяковскага. Прими мой дар, дорогая! Больше я ничего не придумаю! Гісторыя кахання Маяковскага і Лілі Брык амаль класіка. Менавіта Лілі, яшчэ як жонцы Восіпа Брыка, паэт прысвяціў найлепшыя вершы. Менавіта Ліля стала ягонай музай і апякункай архіваў. На сцэне магілёўскага драматычнага тэатру гучыць флейта-пазваночнік. Паэма прысвечаная Лілі Брык і спачатку названая «Вершы ёй». А он такой какой-то очень хрупкий и нежный внутри, несмотря на всю свою такую громогласность. Ну, для меня она граничит с откровенностью очень сильной. Рэжысёрка Каміля Хусаінава, вядомая ўжо працамі «Жоўты пясочак» і «Любоўныя лісты», у сваім новым спектаклі «Лілечка» распавядае гісторыю кахання Лілі Брык і Маяковскага праз іх успаміны и вершы. Да, что-то как-то давно за мной ходит. Очень жаль Маяковского. Беззащитность, ранимость его большая способность любить. Ну, вот это подкупает, это трогает. Кроме любви твоей, мне нету солнца. А я не знаю, где ты и с кем. Маяковскому у каханні да Лілі даводзілася няпроста. На пределе сваіх магчымасцей, ось такое каханне. Калі ўжо ось немагчыма без гэтага чалавека знаходзіцца. І ўсё ж каханне не стала шчаслівым. З волі Лілі яны разышліся. І пакуты Маяковскага былі такія ж магутныя, як і пачуццё да Лілі. А вершы яшчэ больш пранізлівыя і горкія. Я думаю, што гэта ўсё страданне, терзанне яму дапамагала, каб зрабіць такія, падаецца, найлепшыя свае творы. Плюс свобода. Это тоже такая неотъемлемая часть всеобщего внимания. Если человек позволяет быть себе таким, как ему нравится, то вокруг него собираются интересующиеся этим люди. Тым не менш, менавіта пярсцёнак Маяковскага з ініцыяламі ЛЮБ, якія складаліся ў вечнае люблю, Ліля Брык насіла да канца жыцця. Квіткі на першыя паказы Лілечкі былі раскупленыя за пару дзён. Свабода, паэзія і кахання прыцягваюць. Наступныя паказы ўжо ў лютым. Вольга Васильева, Магілёў. А ў нашай наступнай тэме сегрэгацыя ў другі бок, бо брацкую свячу ў палескай вёсцы Лука робяць толькі мужчыны. Жанчыны ў гэты час спяваюць калядныя песні. Калісьці свечкі важылі там па 16 кілаграмаў, зараз па 8, а паходзіць абрад, увага, з 16 стагоддзя. Гуртом у нас получается это все. А так в теперешнее время все сидят то возле телевизора, а тут вот собираются все вместе и вместе делаем свечу, вместе поем. Ну, это радость, это для деревни радость. Часовня есть, люди собираются. Братская свеча, это масса людей собирается. Завтра день будет. Все, эти две свечи повезут одну в Пинск, повезем одну в Минск, а завтра две будем изготавливать свечи у свой храм у Городнянскі. Вяскоўцы гэтых дзён чакаюць, бо выраб свечкі збірае не толькі жыхароў, але і нараджэнцаў, якія жывуць далёка, а на абрад заўжды з'язджаюцца. Невялікі клуб тады не ў стане змясціць усіх, а песні чуваць здалёк. Унікальная традыцыя асацыюецца з царкоўнымі братствамі, але карані яе глыбей. У радавых братствах, калі праектавалася супольнае валоданне пчоламі. А пудовыя свечкі рабілі раней братствы бортнікаў. Цяпер жа робіць іх уся вёска. Але толькі адна вёска ў краіне, паводле этнографаў, менавіта ў вёсцы Лука захаваўся адзіны аўтэнтычны абрад вырабу брацкай свечкі. І яшчэ адна цаглінка ў нашае каралеўства Беларусь, на гэты раз з Магілёву, гісторыя з хэпі-эндам. Датаваны ажно 15 стагоддзям рыцарскі баявы меч знайшлі на дне ракі так званыя чорныя капальнікі, каб патаемна прадаць яго за мяжу. У 2019 годзе меч з'явіўся на замежным аўкцыёне, дзе яго і выкупіў музей гісторыі Магілёва. Доўгачаканая і радасная падзея прэзентацыі сабрала і гісторыкаў, і гараджанаў. Не выпадкова. На территории Беларуси, на территории Сходней Европы и Европе, в принципе, это уже уникальный выпадок, как возникла такая беспрецедентная махчимость заховать такой комплекс с оборончим и наступальным узброением конкретного человека, конкретного рыцаря, который загинул, обороняющий нашу землю. Это полутораручный меч для хвата как одной, так и двумя руками. Вот такой широкий, четырехдольный массивный клинок, боевой предмет. У
У сляды нелегальных шукальнікаў у 2013-м па трывозе ад мясцовых жыхароў з'явіліся навукоўцы, якія падчас падводных раскопак у рацэ Віхра ў Мсціслаўскім раёне знайшлі рыцара ў поўным узбраенні, толькі ўжо без мяча. Рыцару урачыста пахавалі на замкавай гары ў Мсціславе, а даспехі трапілі ў музей гісторыі Магілёва. Верагодна, рыцар ваяваў і загінуў у 1501 годзе ў бітве між ВКЛ і расійскай дзяржавай. Меч жа, знаны ўжо як Мсціслаўскі, удалося знайсці і вярнуць толькі цяпер, дзякуючы музею гісторыі, Міністэрствам культуры і замежных справаў, мытнаму камітэту ды гарадскому бюджэту Магілёва і спонсарам. У кінапракат пакуль у сталіцы уваходзіць «Божае цела» фільм польскага рэжысёра Яна Камасы, намінаваны на ўзнагароду «Оскар». Фільм сабраў ужо шмат прэстыжных узнагародаў, у тым ліку за лепшую рэжысуру на Менскім лістападзе, але наперадзе ў яго барацьба ў цяжкой вазе. Так огромное, и так wszystko есть... Усё тут огромное и с таким размахом, что камерное Божье тело, оточенное до того ж командой дебютантов, подається таким маленьким, але мне здаецца, у яго вялікая моц. Гісторыя маладога хулігана, які удае святара, бо адчувае ўнутраную патрэбу ў духоўнасці, адначасова лакальная і універсальная і сапраўдная, бо фільм паўстаў на базе рэпартажу. Канкурэнтамі ж для польскага фільму ў катэгорыі міжнародны фільм будуць адрынутыя «Ладжа Лі», «Македонская краіна мёду», «Паразіты» паўднёва-карэйскага аўтара Пон Чун Чхо, а таксама «Боль і слава» Альмадовара. Найбольш жа намінацый 11 сабраў Чакана «Джокер». У 10 катэгорыях пазмагаюцца 1917, аднойчы ў Галівудзе і ірландзец, 9 намінацый у «Паразітаў». На тытул найлепшага рэжысёра Чакана прэтэндуюць Мартин Скарсезе, Том Філіпс, Сэм Мендес, Квентін Таранціна і Пон Джун Хо. Тым часам «Паразіты» апошняга ідуць ужо ў кінатэатрах у Менску і Магілёве. Так што ўсіх запрашаем, напэўна, да прагляду. Абавязкова трэба паглядзець гэтыя кінастужкі. Дзякуй вялікі, Вольга, што прыйшла сёння ў нашу студыю з культурай. Ведаю, што яшчэ на развітанне мае што сказаць нашым тэлегледачам. І сказаць, і паказаць, і даць паслухаць. Бо фольк-праект «Ягорава гара» з Гомлі святкуе сваё сямігоддзе. Сінтэз архаікі і сучаснасці для кампазітара і лідара гэтага гурта Ігара Архіпава нагода наблізіць моладзі глыбіню народнай музычнай культуры. На канцэрце ў гонар сямігоддзя гурт прадставіў і песню, якая стане заяўкай на ўдзел у Еўрабачанні. Песню на гэтым канцэрце паслухаў Олег Рудавусаў. Паслухаем і мы. Мне очень нравится Егорова гора, я знаю их уже много лет. Я даже была один раз с ними на сцене. Поэтому я просто не могла не прийти, не поздравить их с днем рождения. 7 гадоў гэта паўсотні песень, узнагароды і канцэрты, а таксама кола фанатаў, якіх вабяць перапрацоўкі традыцыйных песень. Музыкі працуюць праз асабістыя асэнсаванні. Я себе адчуваю таго сирату, які жыў без бацькоў, і потым у сталым узросце ему вдруг объявили, что у тебя есть тата и мама. Вот так оказалось со мной, что зараз я вельмі рад тому, что я пришел до нашей традыцыйнай беларускай культуры. Разынкай юбілейнага канцэрту сталася прэм'ера англамоўнай песні «Brand New Star», створанай для нацыянальнага адбору на Еўрабачанне. Арыгінал Ягор Паляшук напісаў па-расейску, а беларускі пераклад музыкам не прыйшоўся даспадобы, у адрозненне ад англійскага. Калі плачуць дзеці, хмары закрываюць сонца, калі плачуць дзеці, ідзе дождж, адчыні свае вочы, адчыні сваё сэрца, каб мір стаў лепшы, каб света стала больше. Песня очень понравилась, но мне кажется, она не слишком аутентичная для такого конкурса, как Евровидение. На самом деле это сложный вопрос, потому что Евровидение требует определенного формата. Трапіць у фармат Еўрабачання музыкі штогод імкнуцца і з англамоўнымі, і з беларускімі песнямі, як хоць бы Наві Бэнд, які заспяваў у фінале 2017-го. Ці пашанцуе фолк-гурту Ягорава гара стане вядома ў сакавіку, калі скончыцца нацыянальны адбор удзельнікаў галоўнага песеннага конкурсу кантыненту. Олег Рудавусаў, Белсад.